А ў першы дзень тыдня на самым досведку пайшлі яны да магілы, несучы тыя духмянасці, што прыгатавалі. І ўбачылі, што камень адвалены ад магілы, і, увайшоўшы, не знайшлі цела Господа Ісуса. І сталася, калі былі збянтэжаны гэтым, вось паўсталі перад імі двое мужоў у бліскучых шатах. І калі яны спалохаліся і схілілі твары свае да зямлі, сказалі ім: «Чаму шукаеце жывога між мёртвых? Няма яго тут, ён уваскрос. Прыпомніце, як вам гаварыў, калі яшчэ быў у Галілеі, кажучы: трэба сыну чалавечаму быць выдадзеным у рукі грэшных людзей і быць укружаваным, і на трэці дзень уваскрэснуць». І яны прыпомнілі гэтыя словы яго. І, вярнуўшыся ад магілы, паведамілі гэта ўсё тым 11 ды ўсім іншым. Былі ж гэта Марыя Магдалена і Йоанна, і Марыя Якубова, ды іншыя з імі, якія расказвалі пра гэта апосталам. І словы гэтыя здаліся ім недарэчнасцю, і не паверылі ім. Пётр ж, падняўшыся, пабег да магілы і, нахіліўшыся, убачыў толькі адну палатніну і адышоў да сваіх, здзіўлены тым, што сталася. І вось у той самы дзень двое з іх ішлі ў вёску, што ў 16 стадыях ад Єрусаліма, якая завецца Эмаус, і гаварылі між сабой аб усім, што адбылося. І сталася, калі яны гутарылі і адзін аднаго пыталіся, сам Ісус, наблізіўшыся, пайшоў з імі, а вочы іх былі зацемнены, так што не пазналі яго, і гаворыць ім: «Што гэта за размова, якую вядзеце між сабою ідучы?» І спыніліся сумныя. І, адказваючы, адзін з іх, імя якому Клеопа, сказаў яму: «Ці ж ты адзін з падарожнікаў у Єрусалім і не ведаеш, што ў ім адбылося ў гэтыя дні?» Ён жа сказаў ім, што. І яны сказалі яму: «Наконт Ісуса з Назарэта, які быў прарокам, магутным у справах і ў слове перад Богам і перад усім народам, і як выдалі яго першасвятары і начальнікі нашыя на пакаранне смерцю і ўкрыжавалі яго. А мы спадзяваліся, што ён меў адкупіць Ізраіля, і цяпер па ўсім гэтым ужо сёння трэці дзень, як гэта сталася. Але жанчыны некаторыя з нашых, што былі пры магіле на світанні, збянтэжылі нас і, не знайшоўшы цела яго, прыйшлі, кажучы, што нават бачылі вобразы анёлаў, якія кажуць, што ён жывы. Пайшлі таксама да магілы некаторыя з нашых, і тое самае знайшлі, як расказалі жанчыны, але яго самога не бачылі. І ён сказаў ім: «О дурныя і марудныя сэрцам, каб уверыць ва ўсё, што казалі прарокі. Ці не трэба было, каб Христос цярпеў і так увайшоў у славу сваю?» І, пачаўшы ад Майсея і ўсіх прарокаў, тлумачыў ім ва ўсіх пісаннях, што было пра яго. І так падышлі да селішча, да якога ішлі, і ён зрабіў выгляд, быццам хацеў ісці далей, але яны стрымалі яго, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень сышоў». І ўвайшоў ён у дом з імі. І сталася, калі ўзлёг з імі за сталом, узяў хлеб і дабраславіў, і ламаў, і даваў ім. І адкрыліся вочы іх, і пазналі яго, але ён знік з іх вачэй. І сказалі яны адзін аднаму:
ці ж сэрцы нашыя не гарэлі ў нас, калі размаўляў з намі ў дарозе і адкрыў нам пісанне. І падняўшыся ў тую ж гадзіну, вярнуліся ў Єрусалім і знайшлі там 11, што сабраліся разам, ды тых, што з імі былі, кажучых: «Господ сапраўды ўваскрос і паказаўся Сімону». І яны пачалі расказваць, што сталася ў дарозе і як пазналі яго пры ламанні хлеба. А калі яны гэта расказвалі, сам Ісус паўстаў пасярод іх і кажа ім: «Супакой вам». А яны, стрывожаныя і напалоханыя, думалі, што духа бачаць. І сказаў ён ім: «Чаго ж трывожыліся, ды ўсякія думкі ўзнікаюць у вашых сэрцах? А гледзьце рукі мае і ногі мае, што гэта я сам. Дакраніцеся да мяне і глядзіце, бо дух не мае цела, а не касцей, што, як бачыце, я маю». І калі гэта сказаў, паказаў ім рукі і ногі. А калі яны яшчэ не верылі з радасці і дзівіліся, сказаў ім: «Ці маеце што есці?» І яны далі яму частку печанай рыбы і сотавага мёду, і, узяўшы, еў у прысутнасці іх. І сказаў ім: «Ці ж не такія былі словы, якія я гаварыў вам, калі быў яшчэ з вамі, што трэба было споўніцца ўсяму, што напісана было пра мяне ў законе Майсея і ў прарокаў і ў псалмах?» Тады адкрыў ім розум, каб зразумелі пісанні. Ды сказаў ім: «Так было напісана, і так трэба было Христу цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень. І каб у імя яго прапаведавалася навяртанне дзеля адпушчэння грахоў для ўсіх народаў, пачынаючы ад Єрусаліма. І вы сведкі гэтага. І вось я спашлю на вас абяцанае ад Айца майго. Вы ж заставайцеся ў горадзе Єрусаліме, аж будзеце абдараваны моцаю з вышыні». Затым вывеў іх вонкі ў Бытанію і, падняўшы рукі свае, дабраславіў іх. І сталася, калі дабраславіў іх, аддаліўся ад іх і падняўся ў неба. І яны пакланіліся яму і з вялікай радасцю вярнуліся ў Єрусалім і былі заўсёды ў святыні, дабраслаўляючы Бога.